Вітаем, сябры! Наше чарговае відэа датычнае ушанавання памяці Састолля. Хочам вам расказаць караценькую справаздачу, што у нас ёсць на дадзены момант, пра нашы далейшыя планы. Вось такое караценькае відео. Ну, спяшаюся вам паведаміць, што грошы на помнік збіраюцца, ужо на рахунку 800 рублей, без некалькі копеек. Вот. І зараз мы уступаем у фазу, калі будзем рабіць дакументацыю. Да, будем рыхтаваць проект по помніку, это прывязка до мясцовасці, абарунтавання, візуалізацыя. Это такі проект, з которым можна будзе ўжо ісці на конкурс. Калі будзе аб'яўлены конкурс проекту, з гэтым проектом можна будзе ісці на конкурс. Будем звяртацца до дызайнераў, архітэктараў, каб падрыхтаваць гэты проект. Вось тыя грошы таксама пойдуць на гэты проект, і справаздача ўсё будзе цалкам з чекамі, з усім, так што можаце не хвалявацца. Так. Акрамя гэтага, безумоўна, будуць намі запланаваны шэраг грамадскіх, інфармацыйных, культурных мерапрыемстваў, дзе мы будзем расказваць, мы і адмыслоўцы будзем расказваць пра асобу Юлію Састолля, пра тое, як ён спрычыніўся для будавання нашага горада. Ну і ўвогуле гэта будзе цікавая праграма, так што Сачыце за нашим каналам, сачыце за анонсамі, подписывайтесь на канал і каментуйце. Да пабачэння, сябры, да новых сустрэч.